ідэю сфармулявалі, ну, як мінімум один раз. Францішак Богушевич, што казаў, размаўляйце на роднай мове, каб не памерлі. Из Беларуси не уезжают белорусы. Белорусов вообще нет. Ты перачытаў Акудовіча. Да. Ну, мы так дыпламатычна кажам, калі такое чуем. Мы будем говорить про национальную Мы идею. живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Идея X на Еврорадио. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». І праграмы, падчас якой мы працягваем намацаваць і фармуляваць беларускую нацыянальную ідэю. Па завядзёнцы у нас у праграме два вядоўцы. Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. Сённяшні наш госць, таксама дзеля яго мы прыехалі ў Варшаву, адсюль з варшаўскай студыі і вядзем гэтую размову. Гісторык, доктор сацыялагічных навук Анастасія Іліна. Анастасія Іліна. Добрый дзень, Анастасія. Прывітанне. Анастасія, а наколькі вот ваша навуковая дзейнасць, яна нейкім чынам датычная да вот пытання, якое мы сёння сабраліся абмяркоўваць, да нацыянальнай ідэі? Ну, вельмі блізка знаходзяцца мои навуковыя інтарэсы з гэтай тэмай, таму што тэма маёй дысертацыі гучыць так уцёкі ад самасвядомасці беларускай рэчаіснасці. То есть нацыянальная ідэя – гэта уцёкі ад самасвядомасці. Ну, можа, калісьці ў 19 стагоддзі мы не дэфармавалі нацыянальную ідэю і маем пэўныя праблемы, якія маем і ў 20 стагоддзі, 21. Такім чынам, нацыянальная ідэя, яна ўвогуле ні аднаго разу не была сфармулявана ці неяк так аформленая ў гісторыі беларускай, таму што некаторыя нашы суразмоўцы сцвярджалі, што вось у пачатку 19-го там стагоддзя, там, ну, ці 20-го стагоддзя некалі, вот там, прынамсі, калі айцы-заснавальнікі Беларускай Народнай Рэспублікі, яны гэтую ідэю сфармулявалі, ну, як мінімум один раз. Вот гэта было. Гэта не было? Мне падаецца, у 19 стагоддзі фармулявалі і пісьменнікі. Францішак Богушевич, што казаў, размаўляйце на роднай мове, каб не памерлі. Ці Кастусь Каліноўскі, ён таксама фармаваў нацыянальную ідэю. Чаму не? Канешне, гістарычна ці філазафічна мы можам паспрачацца і знайсці плюсы і мінусы і розныя аргументы, але у 19 стагоддзі мы таксама спрычыніліся да гэтага, як усе народы цэнтральнай і ўсходняй Еўропы фармавалі, спрабавалі, мы таксама. В чем отличие белорусов от других народов Восточной Европы? Ну, ведаеш, я бы не казала, што мы нейкія зусім адметныя. Проста і пэўныя працэсы, яны праходзяць праз іх усе. Так? Хтосьці пачынае раней, хтосьці спазняецца. Скажам, у сваёй дысертацыі я пісала пра гатычную повесць. Так, скажам, калі у Великабрытаніі гэта было папулярна ў 19 стагоддзі. Што такое гатычная повесць? Гэта калі замак, калі ёсць галоўная гераіня і яе хтосьці вызваляе, ну такія алегорыі, так, ёсць нейкі прывід у гэтага замка, які страшыць і гэтак далей. То бок, гэта класічная літаратура ў Брытаніі перажыла гэта ў 19 стагоддзі. У нас гэта Караткевіч, сярэдзіна 20 стагоддзя, дзікае паляванне краля Стахата. То бок, безумоўна, магчыма сказаць, што мы трошкі затрымліваемся, таму што у нас побач ёсць Big Brother, гэта Расія, якая умяшалася ў нашы пэўныя працэсы. Давайте яшчэ і Расію прывяжам да таго. Але наш плюс у тым, што мы не толькі спазняемся. Можа, гэта не плюс ці мінус. Мы не толькі спазняемся, у некаторых рэчах мы былі першымі. Вялікія статуты Великага княжества Літоўскага, так, ці як развівалася, калі гістарычна паглядзець, ці ўзяць наше друкаванае слово. То бок на гэтай тэрыторыі мы былі першыя, да, расейцы спазняліся, так, мы былі першыя. Магчыма, таму што мы былі бліжэй да такой класічнай Еўропы з яе адукацыі, так, магчыма, таму што мы не баяліся яшчэ ў сярэднявеччы такіх рухаў, як міграцыя. Мы разумелі, што калі паедзеш у Прагу, паедзеш у лепшыя універсітэты Італіі, так, атрымаеш гэтую адукацыю, ты можаш вярнуцца дадому і зрабіць нешта карыснае для свайго народа, для сваіх людзей. І, в прынцыпе, я, можа бы, на гэтым і хацела засяродзіцца, таму што тое, што я бачу апошнім часам,
наша пэўна недафармаванасць у розных аспектах, таму што беларусы не адзін раз перажылі страту дзяржавы. Мы не будзем казаць ужо сваёй дзяржавы ці чужой дзяржавы, бо Савецкі Саюз таксама дзяржава, так, у пэўнай ступені свая таксама. І яна заўсёды на такіх цывілізацыйных разломах знаходзіцца. Але пытанне міграцыі тут вельмі важна, таму што назіраючы сёння за беларусамі, і знаходзячыся ў міграцыі, я разумею таксама, што мы да канца не разумеем, што такое міграцыя і што калі беларус выязджае па-за Беларусь, ён беларусам застаецца. Як бы ён можа нават здараецца выпадкі, калі ён сябе больш пачынае ідэнтыфікаваць беларусам, знаходзячыся ў чужым асяродку, таму што яму дыскамфортна, ён пачынае шукаць сваіх. А наша вялікая праблема ў тым, што мы недаацэньваем нашу дыаспору, таму што яны з'ехалі, яны дзесьці там. Яны ўжо не нашы, яны ўжо не беларусы. Недавно была вельмі гучная гісторыя, вельмі такая моцная ацэнкі ў кантэксце Каліноўскага, што вось падзяліліся дыяспара на чамусьці за пахаванне Каліноўскага ў Вільні. А вось сапраўдныя беларусы ці беларусы разумеюць, наколькі важна, каб Каліноўскі быў на сваёй зямлі. Але таксама важна разумець, што наша дыяспара гэта наша сіла. Хай гэта будзе soft power, але гэта наша сіла. І вось я хацела бы падкрэсліць, што я жыву не толькі ў Польшы, я жыла яшчэ ў Злучаных Штатах Амерыкі ў пэўны час. І сёння Facebook дазваляе аб'ядноўваць. І наша слабасць у тым, беларусы, у тым, што нам складана аб'яднацца. Нават і аб'яднацца ў Беларусі, аб'яднацца за мяжой. Таму што за мяжой гэта ўжо пачынаецца пэўная канкурэнцыя. Тут пытанне працы і так далей. Але што цікава, суполка беларусаў Амерыкі называецца беларусы ЗША, разам лягчэй. І гэта вельмі важна, што беларусы разумеюць, што калі не гуртуюцца, неважна, у Беларусі, у сваім горадзе, у сваім маленькім пасёлку, аграгарадку, ці ў сваёй вёсцы, ці за межамі Беларусі, калі яны разам, ім сапраўды лягчэй. І я чаму гэта так скачу з адной тэмы на іншую, таму што я пісала тэму пра уцёкі ад. На гэтым я спынюся, неважна ад чаго. А міграцыя ў некаторым філасафічным сэнсе можна назваць уцёкамі да. І мы заўсёды знаходзімся ў гэтым працэсе. Наша праблема ў тым, што калі мы кажам пра нашу слабасць, мы забываем пра тое, што рухі міграцыі, яны характэрны ўсім, не толькі беларусам, можа, апошнім часам, тому што беларусы любяць сядзець у сябе дома, але таксама ўкраіны, ці я параўноўваю з Польшай, так. Польша пасля кожнага паўстання, якое не мела перамогі, так, і напрыканцы гэтага паўстання была параза, вялікія хвалі міграцыі з гэтай тэрыторыі ў Еўропу, у Злучаныя Штаты Амерыкі. Але розніца паміж беларусамі і палякамі ёсць у тым, што палякі за мяжой, яны гуртуюцца, яны пачынаюць лабіраваць свае інтарэсы. Давайте зараз паглядзім, што такое амерыканскі універсітэт. Там ёсць польская прафесура у лепшых універсітэтах Амерыкі. Ці ёсць беларускае пытанне. Палякі, габрэі і гэтак далей. То же самае Амерыкі, яны вельмі моцна лабіруюць свае інтарэсы. А мы, вось, здаецца, нават на гэтым этапе не маем разумення таго, што не трэба рабіць, скажем, такую абвінавачваць беларусаў у тым, што яны выехалі. Так, здараецца разна, бываюць палітычная міграцыя, бываюць эканамічная міграцыя. Яны выехалі, гэта быў іх выбар. Хутчэй даракаць трэба ў тым, што яны павольна гуртуюцца і не лабіруюць нашы нацыянальныя інтарэсы, знаходзячыся за мяжой. Вельмі шмат было сказана пра беларусаў эміграцыі, але мне ёсць прэтэнзія, скажем так. Вось, добрае слово шукала, прэтэнзія. Прэтэнзія да тых людзей, якія з'ехалі, і не таму, што яны з'ехалі, а менавіта як яны сябе паводзяць. Ну, паглядзі, скажем, кітайцы, якія ва ўсім свеце. Паўсюль у кожнай краіне ёсць там свой Чайнатаун, дзе кітайцы, гэта мы ўсе разам. Украінцы, якія дзе б яны не былі, гэта украінская дыаспара, мы тут усе разам. Іншыя таксама нейкія дыаспары моцныя, беларусы з'ехалі ў ЗША, і дзе яны там, ёсць згуртаванне беларусаў, ёсць яны ў Англіі, ёсць добра Польша, яна тут побач, неяк радзіма пра сябе нагадвае, тут яны больш неяк так гуртуюцца. А беларусы ва Францыі, дзе яны? І такое адчуванне, да чаго вяду, што беларус, калі з'язджае, у большасці беларусаў, у яго адна мэта стаіць.
як от з'ехаў ён з США і як мага хутчэй стаць не беларусам, а амерыканцам. У Англии англичанином, у Австралии австралийцем. Видишь, И я тут тут... я, Мгм. извините, я просто Пожалуйста. добавлю, и тут еще нужно понять, что уезжает не белорус. Потому что если бы он был белорусом, да, он бы не стал, если ты уже кто-то, тебе очень трудно стать еще кем-то. Да. Да? Добро, Ну, громадянин Да Беларуси. не громадянин, они вот реально вот, вот нормально, как, насколько я себе представляю, действительно сейчас положение с идентичностью в Беларуси, белорус — это абсолютная открытость. Белорус — это готовность стать кем угодно, кем угодно. Да, белорусы оглядываются и выискивают вокруг себя идентичности, которые связаны с большим, с экономическим успехом, да, там, с социальным успехом, да, там, не знаю, с лучшим климатом. Да, и тут же, как хамелеон, это просто страшно на это смотреть, они просто перевоплощаются, причем буквально за ну, то, что я вот наблюдаю, там, даже в Литве, буквально за несколько лет человек, ну, вот как артист, да, там, как и школа Станиславского по сравнению вот с умением белоруса перевоплощаться, она и рядом не стояла, потому что он просто вот, не знаю, у меня такое ощущение, что у них даже фигуры начинают меняться. Да, они полностью врастают в новую идентичность. Потому что почему? Потому что вот эта идентичность, она вот как бы им кажется более привлекательной, более перспективной, да, там, для себя, для своих детей и так далее. Поэтому из Беларуси не уезжают белорусы. Белорусов вообще нет. Да, выезжают люди, которые готовы стать кем-то. Ты перечитал Акудовича. Да, Ну, мы так дипламатычна кажам, калі такое чуем. ну, то есть, как бы, белорусы, как бы, вот просто можно представить эту ситуацию, да, там самолет в аэропорту, там, не знаю, Деголя в Париже выходит француз, оглядывается, француз. И он как бы тут же начинает там, типа, вот лицо меняться, руки меняться, вот, одежда меняться. Ну, ведаеш, я тут пагаджуся, я і не пагаджуся. Гэта залежыць, куды выязджаем. Калі выязджаю ў Польшу, тым больш, што ў Польшы зараз мяняюцца пэўныя законы, і я маю на ўвазе законы, калі ты хочаш тут працаваць і легалізаваць свой статус. Так? Калі Польша будзе ад сябе, магчыма, нават зараз на такім заканадаўчым узроўні патрабаваць, калі нічога не зменіцца, каб ты сябе пачынаў ідэнтыфікаваць, што ты паляк і так далей. Гэта асобнае пытанне. В Амерыцы гэта трошкі інакш. Амерыка — гэта адкрытае грамадства, і Амерыка — гэта краіна мігрантаў. І першая размова, калі імпрэза, тут у цябе чыпсы, тут у цябе піва, першае пытанне, якое цябе зададуць, гэта адкуль ты прыехаў. І гэта вельмі важна. Калі ты амерыканец, ты, ў прынцыпе, для гэтага грамадства, ну, асабліва не цікавы. І вось там пачынаецца вось гэтая канкурэнцыя. Ім сапраўды трэба як бы паказаць свайму субеседніку, расказаць, дзе твая краіна, чым яна адметна, што у цябе там дранік фэст праводзіцца ў Могілёве ці яшчэ што-небудзь. Вось. Але пытанне ў тым, што ў кожнай краіне гэта спрацоўвае па-рознаму. Такіх, ну, скажам, трошечку нацыяналістычных, назовем гэта мягчэй, як Польша, ці та ж самая Літва, ці та ж самая Францыя, так. А цябе там будуць патрабаваць вось гэтай інтэграцыі ў грамадстве, ідэнтыфікацыі нацыянальнай. У той жа Амерыцы не. І тут пытанне, на што б я хацела падкрэсліць. Мы так часта шукаем нацыянальную ідэю, што нам варта ўжо сабрацца ў самой Беларусі і чарговы раз сесці за стратэгію развіцця нашай нацыянальнай палітыкі, нашай дзяржавы, гэта далей. У якую мусіць быць уключаны адзін пункт — наша дыяспара, неважна, дзе яна знаходзіцца, што яна для нашай краіны можа зрабіць. Не будзем казаць, тут мусіць зрабіць, можа рабіць. Таму што мы неяк так выкрэсліваем з нашага штодзённага жыцця тых людзей, якія жывуць у Амерыцы ці ў іншых краінах, але не сапраўды могуць быць лабістамі нашых інтарэсаў, якія сёння проста гэтага не ведаюць, таму што, па-першае, для іх гэта ніхто не сфармаваў. Магчыма, сярод іх няма такіх моцных лідараў, які бы гэта сфармавалі, ці яны ўжо прадстаўнікі той даўняй міграцыі пасляваеннай, які ўжо проста на пенсіі, ім не да гэтага. Але я кажу зараз пра вось маладую крывю, таму што пасля 2010 года мы неяк гэта не заўважылі, але вельмі вялікія хвалі міграцыі ідуць з нашай краіны. Калі ўжо Украіна, які плюс мае ад мігрантаў заробітчан, так, ад працоўнай міграцыі, таму што яны мільярды вкладаюць у эканоміку, якая развіваецца. Што мы маем ад міграцыі? Якія дывідэнды? Нічога. Але чаму? Ну, таму што мы нічога не то, што не папрасілі, не сфармулявалі, як гэта мусіць функцыянаваць. Атрымліваецца, што нам неяк ўсё ж такі трэба сфармуляваць прывабную ўсё ж такі
нацыянальную ідэю, якая, нягледзячы на тое, што чалавек з'ехаў і ўжо, можа быць, уладкаваў сваё жыццё недзе там за мяжой, што гэта нацыянальная ідэя яго ўсё адно вабіць. Можа, ён і не вернецца, але ён будзе працаваць там на гэтую краіну, гэтую нацыянальную ідэю. Безумоўна, ён будзе актыўна ўдзельнічаць у краўдфандынгавых кампаніях і ўкладаць грошы у культуру, у навуку, што яму падабаецца. Зараз быў кангрэс беларускіх даследчыкаў у Вільні, і асобным пунктам там ёсць узнагароды за лепшую кнігу па гісторыі, па філазофіі, гэтак далей. Фундатарамі гэтых узнагародаў гэта беларуская міграцыя. Як бы і добра, што арганізатары звяртаюцца да міграцыі з такімі прапановамі, а давайце. Так, сапраўды першыя гады вось такой турбуленцыі, калі чалавек выязджае, так ён спрабуе неяк замацавацца, знайсці працу, выйсці на нейкі сярэдні ўзровень. Але што пасля? Пасля ён ці інтэгруецца ў грамадства, ці яго гэта настальгія па радзіме, спрабуе на яе неяк матэрыялізаваць, чаму не дапамагчы. То есть правильно я вас понял, для того, чтобы белорусу стать белорусом, на самом деле ему нужно попробовать переехать во Францию, устроиться там, ощутить ностальгию. И вот именно ностальгия, осознание того, чем он отличается от окружающих его людей, от окружающего общества, в общем, и сделает его белорусом. То есть настоящая Беларусь, вот, истинно белорусская идентичность, вот такая, как у поляка, да, она у белоруса не в Беларуси, а в эміграцыі. Не зусім так, таму што ведаеш, ностальгія гэта таксама небяспечная штука, таму што сёння яна ёсць, заўтра няма. Заўтра ён уже асіміляваўся, ностальгія это прапала, таму што яго ўжо ёсць сям'я, у яго ўжо ёсць дзеці, у яго ёсць свае іншыя інтарэсы. Ведаеш, я бы тут казала, што Беларусь, яна сёння ў часы інтэрнэта не трэба змагацца за землі, за тэрыторыі. Таму як бы Расія заўсёды прайграе у перадзеле свету. Таму што сёння каштоўнасці іншым. Каштоўнасці іншыя на ў мазгах. Дзе прафесіяналы працуюць, на якіх карпорацыі, для якіх краін. Вось тыя краіны і перамагаюць. Нічога страшнага, што малая радзіма сёння у беларусу ў сэрцы. Неважна, дзе ён знаходзіцца, галоўнае, каб яна там была. Я просто хачу, як сталы глядач праграмы, вашай праграмы, я прыгадваю пытанні, якія вы задаеце на пачатку кожнай праграмы, што такое нацыянальная ідэя. Я была падрыхтавана да гэтага аднаго пытання, я вось хачу сфармуляваць, чым для беларуса, як па мне, мусіць быць нацыянальная ідэя. Гэта незалежная суверэнная дзяржава. І неважна, дзе ты знаходзішся, у Беларусі, ці па-за межамі. Ты мусіш ведаць, што гэта твая каштоўнасць. І калі нашы палітычныя, культурныя эліты ці проста людзі заангажаваныя, грамадска актыўныя, сфармулююць стратэгію развіцця і ўключаць яе. Міграцыю таксама, дыяспару, людзі, якія выехалі, каб ён ведаў, навошта, каб гэту краіну будаваць разам, неважна, дзе ты знаходзішся, фінансава таксама. Ведаеш, я неяк перапісваўся, дакладней адказваў у камент. Вот дэпутат палаты прадстаўнікоў Алена Анісім напісала ў Фейсбуку, што нарэшце пераклалі выбарчае заканадаўства на беларускую мову. І будзем зараз вот беларускую версію ў парламенце ўпрымаць. Адразу беларускамоўны адзін з каментатараў сказаў, што так выбараў сумленных няма, галасы не лічаць, якая розніца, на якой мове гэта выбарчае заканадаўства. На што яму адказаў, так што, раз выбараў няма, то і мова не патрэбная, і заканадаўства на мове не патрэбнае. Хай на кітайскам пакуль выбараў не будзе. Я да чаго так кажу, што вот незалежная краіна ёсць на сённяшні дзень. Але яна ёсць вот з Лукашенка, з той сістэмай, якая ім выбудавана, і якую не прымае шмат хто з тых, хто з'ехаў в эміграцыю. Яны скажуць, ёсць незалежная краіна, гэта каштоўнасць, там сядзіць Лукашенка, чаго я буду на эту незалежную краіну працаваць, яна для мяне не каштоўнасць з Лукашэнкам. Ведаеш, тады мы мусім сфармуляваць, што для нас такое незалежнасць. І ад гэтага пачаць. Гэта дыскусійнае пытанне, з Лукашэнкам ці без. Можам ему запрапанаваць таксама. Мы будуем незалежна з вамі ці без, але давайте пагаджацца на дэмакратычныя інстытуты. Ведаеш, я тут, вяртаючыся да свайго даследавання, калі мы ўжо пачалі размаўляць пра цяперашняга кіраўніка дзяржавы, можа, для Максіма гэта будзе новая інфармацыя, можа не. У нас, калі мы кажам пра самасвядомасць, у беларусаў есть такая рыса. Гэта яшчэ бачна ў нашых казках беларускіх. Беларус ніколі не змагаецца са злом. Вот
рускі будзе змагацца са злом, украінец будзе змагацца са злом. Прычым Не, русский будет злом. ну неважна, так у нас гэта зло назавуць там салдат ці яшчэ што-небудзь, так. Мгм. Беларус ніколі не будзе змагацца са злом, а таму што ён верыць у трансфармацыю зла. То бок у нашых казках ёсць так, ёсць хата, там дзесьці за печкай жыве чорт. І беларус ніколі не будзе гэтага чарта выганяць з хаты, ён будзе яго карміць. Са спадзяваннем, што праз некалькі гадоў Он умрет. ён не што спадзяваннем, што ён уже будзе такое не зусім абсалютнае зло, такое Што ён трошкі запражэ лагаднейшае. чарта. Я ведаеш, я так Ён ведаеш заколе. таксама калі гэта чытала, гэта ўсё пра нашу ідэнтычнасць. Калі гэта чытала гэтай казкі, гэта вот ці аналіз гэтых народных твораў, я таксама так усміхалася, але паглядзім на апошнія 25 гадоў. Ну як не паверыць у тое, што як бы ты чакаеш і падкравліваеш таго, хто жыве ў цябе за печкай са спадзяваннем, што ён ўсё ж такі зменіцца і гэтак далей. Ну в прынцыпе беларус знайшоў для сябе такое выйсце, так ён чакае, спадзяецца трансфармацыі, што яна адбудзецца. Такім чынам галоўны складнік нацыянальнай ідэі, на твой погляд, гэта незалежная суверэнная краіна, незалежная суверэнная хата, хай сабе і з чортам за печкай, але вот яна, гэта хата, вот незалежнасць, суверэнітэт, краіна, дзяржаўнасць і гэтак далей. А што яшчэ? Вот там мова, Ну, ведаеш, памяць нацыянальная. Ведаеш, я не пагажуся, што з гэтым ужо чортам, што гэта ўжо канчаткова з гэтым чортам, калі без яго... Не, я говорю, хай сабе, хай з чортам. Хай сабе, ну гэта вось нацыянальная адметнасць. Так, безумоўна, хата важна, але другое же пытанне, якая гэта хата будзе, так? Ці гэта будзе прахадны двор, ці не зусім, так? Вось, таксама мусім думаць. Вельмі складаная геапалітычная сітуацыя ў гэтым рэгіёне. Без суверэнітэта цяжка казаць, што будзе далей. Так, безумоўна, мова, яна шмат для каго важна, а шмат хто баіцца беларускай мовы, ну не будзем гэта. Але гэта хутчэй, ведаеш, ёсць такая рэч, як медыа, так, якія нам і перашкаджаюць і дапамагаюць. Калі нармальная нацыянальная палітыка суверэннай дзяржавы праводзіцца на нацыянальнай мове і медыа тлумачыць, на жаль, хутчэй, а можа, калі мае мінус, трэба думаць, як яго выкарыстаць у плюс. А беларусы зараз, як я ўжо кажу, як сацыолог, які паслухала даследаванне прафесара Вардамацкага, апошняе даследаванне, наша грамадства знаходзіцца ў такой пэўнай турбуленцыі, у такім стане, што калі з ім сродкі масавай інфармацыі працуюць нават 2 тыдні, ён ужо пачынае верыць. А што будзе, калі сродкі масавай інфармацыі з ім папрацуюць і пераканаюць яго на працягу 2 месяцаў? Я думаю, ўжо нават гэтага адпору, што там беларуская мова камусьці чужая, ці нейкія страхі, яны сыдуць і не будуць. Такім чынам, як там твой любімы казаў палітык-тэарэтык Владзімір Іліч Ленін, спачатку трэба ўзяць Мост. телеграф. Да, Телеграм. Сначала берем Дурова, а потом... Ну, я таксама жартую над гэтым, што сёння трэба браць Телеграм, Інстаграм, не Фейсбук. Вось. В прынцыпе, калі мы паглядзім, што зараз былы кіраўнік Белтэлекома сядзіць, то спробы ўжо такія былі. Не так даўна. Так що ж такі, на чым мы зараз спыніліся? Вот якая ўсё ж такі нацыянальная ідэя на сённяшні дзень будзе аб'ядноўчай як для беларусаў унутры Беларусі, так і беларускіх з беларусамі замежнымі? Я спадзяюся, што Беларусь суверэнная незалежная дзяржава. І неважна, дэмакратычная Беларусь, недэмакратычная, рускамоўная, беларускамоўная. Ну, ведаеш, гэта важна. Але я кажу, я паўтаруся, якая гэта Беларусь, гэта залежыць ад нас, ад тых людзей, які ў Беларусі, і ад тых людзей, які па-за межамі Беларусі. Калі па-за межамі Беларусі, беларусы хочуць бачыць краіну незалежнай, дэмакратычнай, ну, могуць спрычыніцца таксама да пэўнай дзейнасці. Так. Я кажу зараз, ёсць розныя інструменты. Можна праз краўдфандинг укладаць грошы ў там не выдавецтва па-беларуску ці яшчэ на нейкія такія культурныя праекты. А можна сапраўды ў кангрэсе ЗША займацца лабізмам. І вот ўжо пытаннем, якімі пытаннямі там займацца. З гэтай нацыянальнай ідэі нам зараз вот вышаўшы са студыі, даехаўшы да Мінска, варта ісці ў народ, як кажуць, і даводзіць там людзям, ці гэта вот прынесці на нейкай такая сподачку да нашай
інтэлігенцыі стэблішмента палітычнага і сказаць вот вам ад нас той или иной, калі ласка, карыстайцеся. Все в диаспору. Все дыяспора. Не, я трошки інше казала, што хутчэй праблема наша ў Беларусі ў тым, што зараз беларус жыве такім пытаннем нумар 1 усе ў дыяспору. Паглядзім на гэтую статыстыку, колькі беларусаў з'язджае. Я гэту тэму пачала, таму што гэта вялікая праблема. Беларусы з'язджаюць. І мы сябе не даем адліку, наколькі шмат, бо гэтыя статыстыкі заўсёды складана падлічыць. Так? Бо часам людзі не рэгіструюцца. Ну, ніхто ж не прыходзіць і кажа, дайце мне зялёны пашпарт ПП, я ўжо з'ехаў. Так? Жывуць, карыстаючыся звычайнымі сінімі пашпартамі. Невядома, якія краіны яны з'язджаюць. Цяжка падлічыць у кожнай краіне. Часам бывае легальная міграцыя, часам бывае нелегальная. Можна прыйсці ў інстытуцыі дзяржаўныя, калі тут афармляюцца ў Польшы ці ў іншых краінах і паглядзець гэту статыстыку. Але гэта ўжо да спецыялістаў, і гэта трэба збіраць. Пытанне ў тым, што мы не маем ніякай візіі, што рабіць з тымі людзьмі, якія з'ехалі. Таму што у мяне ёсць сябры, скажам, палякі, бацькі якіх у эміграцыі. І калі я з імі размаўляю па-польску, я не разумею, што гэты чалавек нарадзіўся дзесьці ў Нью-Джерсі, таму што я не чую польскай мове акцэнту амерыканскага. Таму што для польскай сям'і вельмі важна па-за межамі у сям'і размаўляць па-польску. Па-ангельску он так в універсітэце навучыцца, ці ў коледжы, ці ў школе, ці ў садку. Вось так жыве як бы польская міграцыя, вось так гэта выглядае. Больш таго, дзяржава польская мае інстытут Адама Міцкевіча, пільнуе, каб школы з'яўляліся не толькі ў Гродна-Валкавыску польскія, а в Бразіліі, в Аргентыне і гэтак далей, і в Ірландыі. І сапраўды адна справа адкрыць гэтую школу, знайсці фінансаванне для гэтай школы, а іншая справа, каб прадстаўнікі твайго народа, так, бацькі прывялі твоё дзіця менавіта ў польскую школу, а не, скажем, іспанскамоўную. Вось я чамусьці думаю, што беларусы, так, хутчэй павядуць дзіцё ў польскамоўную школу, чым у беларускамоўную школу ў Варшаве, нават калі б такая вот магчымасць была. На жаль. Я нават больш табе скажу, мяне вельмі уразіў, недаўна пачытаў допіс, калі не памыляюся, Ганны Шапуцька, якая напісала пра тое, што вот іх дзеці, яе дзіцё вучыцца ў беларускамоўнай там школе, ў пачатковых класах, беларускамоўнай, ад пачатку. І бацькі іншых дзяцей, пэўнай часткі дзяцей, якія прыйшлі ў беларускамоўную школу, яны паміж сабой там і да адміністрацыі звяртаюцца з такімі намёкамі. А што б это нам такое сделать, когда напісаць, чтобы школа стала рускаязычнай? Гэта ў Беларусі. А што казаць пра беларусаў там за мяжой? Канешне, ён пойдзе там які коледж ці школу англійскую, каб ён ужо ўсё тут упісаўся ў грамадства, ён тут з нармальнымі астатнімі там мясцовымі дзецьмі. Ну, вяртаючыся да тэмы міграцыі, гэта праблема першага пакалення мігрантаў, гэта праблема бацькоў. Таму што яны прыязджаюць за мяжу у любую краіну ўжо даволі свядомым узроўню, дарослым, і заўсёды яны будуць мігрантамі першага пакалення, заўсёды не будзе акцэнт у той мове, на той мове, куды не прыехалі. З дзецьмі па-іншаму, і як бы гэта ўжо другое пакаленне мігрантаў. Для них няма такой моўнай праблемы, калі яны ў дзіцячым узросце, калі яны нарадзіліся. Да? На жаль, бацькі да канца гэтага не усвядомліваюць, але гэта нармальна, што бываюць і білінгвы, і больш лінгвы, і нармальна адаптуюцца. Іншая справа, ці што яны выносяць са свайго дома, ці застаюцца на беларус. Такім чынам, вот прымаем мы за асноўную прапанаваную табой нацыянальную ідэю незалежнай краіны, суверэннай Беларусі, як самай галоўнай каштоўнасці. Гэта нацыянальная ідэя прымусіць беларусаў у Беларусі патрабаваць, каб на беларускую мову пераводзілі школы і ліцэі, а не наадварот. А беларусаў у замежжы прымусіць гаварыць са сваімі дзецьмі ў сям'і хаця б па-беларуску. Ведаеш, гэта ты мне такі задаеш пытанне, у якім няшчасны беларускі народ ходзіць ужо ў кола не першы год, не першы дзесяцігоддзе, на жаль, можа і стагоддзя. Як бы патрабаваць трэба, так? Патрабаваць трэба, бо калі ты не патрабуеш, то нічога не пра патрабаванне. Мы вот зараз прыйшлі, прынеслі народу беларускаму і ў Беларусі, і за мяжой вот намі выпрацаваную нацыянальную ідэю. Гэта нацыянальная ідэя без патрабаванняў, а яны самі там «О! Всё, цяпер я толькі па-беларуску, да прыкладу, толькі для Беларусі». Ну, ведаеш, калі народ у пэўным такім
Як я разумею твою алегорыю, у спячым стане спіць, ты спрабуеш яго абудзіць. Некаторыя палітыкі нават цябе будзільнікамі назвалі. А некаторыя пендэлі раздаюць. калі Але мне трэба. падаецца, што гэта народ не разбудзіць. Мы заўсёды хочам, ведаеш, што вот масы вырашаюць усё, Не ведаю, можа гэта ад Леніна пайшло, так, што вось масы вырашаюць усё. Але як бы там ні было, не масы вырашаюць усё. Вырашаюць эліты. Вырашаюць эліты, так. Наколькі яны бачаць сваю візію, наколькі яна сапраўды спрацуе, наколькі яны актыўныя, наколькі яны маюць гэты імпульс нешта змяняць. Мы не такія адметныя беларусы, што толькі ў нас такая вот патавая сітуацыя. Бываюць сітуацыі яшчэ горш. Бываюць сітуацыі как бы і прасцей. Я заўсёды думала, што ў нас вельмі складаная геапалітычная сітуацыя. Мы на такім цывілізацыйным разломе паміж захадам і ўсходам, да каму ж горш, чым нам. Ведаеш, бо так тут так блізка Расія, там Зараз яшчэ скажа, невядома, а што... потым я ўзгадала курдаў. Не, а потым я вось некалькі тыдняў таму пабыла на канферэнцыі ў Ерэване. Вось. І калі мне ўжо там я ўсвядоміла, што у Арменіі толькі з 2 краінамі адкрыты межы, а з усімі суседзямі гэтай межы закрыты, я зразумела, што ёсць краіны сапраўды на гэтай мапе, у якіх сітуацыя куды горшая, нічога не даюць сабе рады. То есть правильно ли я вас понял, если так суммировать? Значит, главная особенность, главное отличие белорусов от окружающих их наций, да, в том, что это запоздание, причем очень сильное, лет на 100. Это раз. Нет. Из-за того, что они запаздывают, белорусы сейчас ведут себя, как поляки вели бы себя 150 лет назад до весны народов. То есть, в общем, как бы они не считаются своей национальной идентичностью, для них не является ценностью, она для них не является чем-то важным. Они легко, охотно там, и с удовольствием отбрасывают ее ради любой другой идентичности, которая выглядит более успешной, более перспективной, более яркой. Да, и единственное место, где мы можем найти, где белорусы вот как-то вот обретают то, что есть у поляков, это в эмиграции. Да, иммигранты, как вы как вы рассказали, они являются спонсорами и отчасти организаторами Конгресса международного доследчиков в Беларуси. Мигранты, они как раз вот и вырабатывают вот эти вот образцы того, что такое быть белорусом на самом деле. И вот, в общем-то, как бы эта ситуация, она так и длится. Да? И вот как вам кажется, вот в этой связи вопрос, как вам кажется, а что вот должно перемениться и что может перемениться, вот, постоянно наблюдать за ситуацией, чтобы белорусы внутри Беларуси стали как белорусы за пределами, за границами Беларуси? То есть, чтобы вот они также начали себя воспринимать лучше. Потому что есть ощущение, часто об этом можно услышать, что ну, в общем, белорусы не успели, поезд ушел, и будущее Беларуси это, в общем, стать кем-то из соседей. Ну вот, либо переехать во Францию, стать французом, переехать в Финляндию, стать финном, стать литовцем, стать русским, стать поляком, стать украинцем. Ну, в общем, раствориться. Да, причем раствориться с ощущением удовольствия, да, человек, которому удалось, белорус, я так понимаю, которому таки удалось стать немцем со знаком качества, он испытывает невероятное счастье, что вот наконец-то он от этой белорусскости избавился, и вот теперь у него именно та идентичность, которую он заслуживает. Дзякуй за пытанне. Канешне, інтэрпрэтацыя маіх думак. Я не зусім буду пагаджацца, што было пачута. Нет, мы не спазняемся. У нас проста гэта іначай, бо такая сітуацыя гістарычная склалася. Але ўсё ж такі хачу адказаць на пытанне, што рабіць і гэтак далей. Трэба зрабіць такую незалежную, суверэнную Беларусь, каб з гэтых краіны хацелася не з'язджаць, а прыязджаць. І каб беларусы не выязджалі ў Францыю, Амерыку і гэтак далей, каб французы, амерыканцы, да не толькі з усходу і захаду прыязджалі. Каб вось гэта са знакам якасці, так, каб было чым ганарыцца, так. Вось каб не было вось гэтага комплекса непаўнавартаснага, які кудысьці там не паспеў, за кімсьці не паспеў, з якім там, па якім прайшліся чарговы раз ботам нейкай вайны і гэтак далей, у якога праблемы з гістарычнай памяццю, таму што яе вынішчалі дзесяцігоддзямі, а то і стагоддзямі. Тое, што я сказала, гэта, скажам так, не завоблічныя планы, гэта можа быць у гэтай канцэпцыі. Каб у Беларусь сапраўды прыязджалі людзі, працавалі. Гэта не завоблічныя планы, таму што першыя крокі Беларусь уже зрабіла.
Яна задэкларавала, што яна ў нас IT-краіна. Не абавязкова ехаць в сіліконавую даліну, можна спецыялістаў запрашаць таксама працаваць у Беларусі. І каб гэта не было толькі адзіная гэтая галіна. Вот я так, значит, понял так. Только яростный, быстрый и мощный экономический рост покажет белорусам, что, в общем, они белорусы. Ну, то есть убедит их в том, что оставаться белорусом нужно. То есть, в общем, как вот Александр Григорович свято обещает белорусам 500 евро в месяц, да, вот когда будет 1500 в месяц, белорусы вдруг вспомнят, что они белорусы. Да, то есть, когда они поймут, что быть белорусом — это значит иметь 1,5... Выгодно. Это выгодно, да, и это дешевле, чем становиться поляком, потому что полякам становится дорого. Ну, соотношение цена-качество, затраченная энергия. Ну, То есть, в общем, 1500 евро в месяц сделает Беларусь белорусской. Мы уже не будем ставить ценник на наши нацыянальныя ідэі, але думка сапраўды правільна, таму што ось сапраўды гэта вельмі цяжка кінуць усё, бацькоў, сяброў і з'ехаць кудысьці ў невядомасць і з нуля пачынаць усё. Колькі гэта трэба высілкаў, так, каб у новым грамадстве знайсці сябе. Сапраўды можа прасцей знайсці сябе ў сваім грамадстве, так, і без всякіх вось гэтых эмацыйных там нейкіх... Особенно если 1500 евро в месяц практически гарантировано. Высоким экономическим ростом. Ведаеш, я веру, што беларусы могуць пабудаваць такую ж самую дзяржаву эканамічна развітую, як тая ж самая Фінлянда. Мы ў падобнай, скажем, геапалітычным знаходзімся разломе, і калі у фінаў атрымалася, чаму у нас не мусіць атрымацца? То есть только финское благополучие убедит белорусов в их белорусскости. Ну, в принципе, на жаль, я погоджусь. Тогда получается то, что мое первое замечание по поводу того, что белорусы так легко освобождаются от своей идентичности, на самом деле они освобождаются не от идентичности, не от чего-то культурного, не от чего-то возвышенного, там, духовного. Они, освобождаясь от белорусскости, они освобождаются от нищеты, от ощущения нищеты. Безыходности. Да, то есть Беларусь — это От можно... безыходности, якая ідзе ў міграцыю. То есть вот Беларусь можно как бы просто зачеркнуть это название этой страны и просто написать «нищета». Да, идентичность нищего человека. И он, когда он выбрасывается, когда он выезжает из этой страны, он оглядывает и видит, он не видит Францию, он не видит Германию, он не видит Англию, он видит богатство. Ён бачыць свой заробак. Полторы. Так, ён бачыць Больше. свой заробак, і ён бачыць, што можа прыйсці ў краму і нешта набыць за гэты заробак. Естественно, в этом смысле белорус становится поляком не потому, что он так влюблен в Польшу, Безумоўна. а потому что он видит заработки. Да, ён атрымае гэту карту паляка не таму, што гэта карта паляка, а таму, што гэта карта магчымасцяў. Такім чынам, ўсё ж такі вяртаемся ізноўку незалежная суверэнная Беларусь, якая імкнецца любымі шляхамі, ну, найперш праз вот эту задэклараваную айцішнасць нашай краіны да дабрабыту, і тут ужо неважна там на якой мове ты гэты дабрабыт у незалежнай Беларусі здабываеш, там з якімі песнямі, там ці вісіць у цябе недзе там на стенцы ў тваім офісе партрэты з тваіх продкаў, ці ведаеш ты там, ці ёсць у цябе там астрожскага татуха на плячы. Ну, ведаеш, калі я ўсё ж такі калі-небудзь буду ў Беларусі, мне там будзе кабінет, хутчэй за ўсё там будзе партрэт Кастуся Каліноўскага, чым Александра Григоровича, гэта я магу гарантаваць. Ну, пра продкаў я казаў, не маючы Александра Григоровича на ўвазе. Вось, для кагосьці гэта бацька. Але пытанне сапраўды у слабасці пазіцыі беларускай мовы ў нашым грамадстве, ну, якія трэба таксама вырашаць. Нам дапамогуць тут. Слушайте, Чым я люблю Еўрапейская рада для Беларусі, тым, што Еўрарада вяшчае па-беларуску. А вот в этом смысле, если мы вот уже сказали о нищете, о связи, ну, вот, вероятной связи белорусскости с нищетой, то, в общем, белорусский язык — это тоже язык бедности. Да, то есть в этом смысле можно себе предположить, что когда какой-нибудь романтичный баварский немец слышит свой специфический немецкий баварский акцент, у него на душе поют канарейки, он вспоминает всякие сладкие приятные вещи. Да, какие-нибудь там колбасы, Максим, пиво и ці так вы далее. шмат прачыталі кніг па-беларуску? Вот, да. Каб казаць, што вот наша когда- мова бедная. А вот когда белорус слышит белорусский язык, у него через запятую все ассоциации, которые возникают: бедность, серость,
плохие дома, Ну гэта плохие постсоветский синдром. Да, вот, Назовем и это так. поэтому люди, у этого языка у него плохие коннотации, у него плохие иллюзии. Он не ассоциируется с успехом, он ассоциируется с болью. Да, он не касается этого С языка. выключенностью, я бы нават Да, сказала. они касаются этого языка, и они касаются этих всех воспоминаний плохих, да, которые были и у них самих, И у их бацькоў, і ў дзедоў. и у дедов и так далее. То есть, как бы отбрасывая этот язык, они, как бы, ну, это, в общем, они отбрасывают, в том числе, как бы, это, как бы, в ряду тех процедур, которые человек проводит для того, чтобы вот, спасти себя там от депрессии, от уныния, да, Ну, связанные Гэта уцёкі ад, да. с бедной жизнью. То есть, опять же, Беларусь не убегает от Беларуси. Беларусь убегает от боли. Да, и это вполне себе естественная и нормальная реакция. И то, что вы сказали о том, что, в общем, белорусов вернут в Беларусь экономический рост, да, в общем, как бы, когда на белорусском языке можно будет получать 1,5, и это будет не штучные случаи, а просто вот для миллионов. Ну, да. можа, я тут слова войду. Зміцер не даст саўраць. У нас же есть такой выраз, калі па-беларуску пачне размаўляць там самыя бедныя ці выключаныя так слаі насельніцтва, так тады То есть ты говоришь зараз про міліцыянераў і прастытутак. Вось, тады будзе все добра. Все добра будзе, калі па-беларуску пачнуць размаўляць заможныя паспяховыя людзі. То есть на белорусском, когда белорусский станет языком миллиардеров белорусских, Так, калі мы будзем мець сваіх багатых людзей заможных, так, якія будуць размаўляць па-беларуску, гэта прыклад паспяховасці, а не прыклад выключанасці. Нам будзе прасцей. То есть правильно, да, так, если подводить итоги, проблема белорусской идентичности — это экономическая проблема. Вот абсолютно как Ленин бы сказал. Да, вот с этим языком никто себя не хочет ассоциировать, потому что, ну, вот, увы, экономика не очень хорошая, и она может быть и хорошая, да, по мировым меркам, но она сильно хуже, чем у соседей. И поэтому, в общем, все проблемы с белорусской идентичностью, с культурой, со всеми этими национальными эмоциями решит экономика. То есть, в общем, нужно обращаться. Следующий эфир нужно проводить не с культурологом, не с социологом, а с экономистом. И спрашивать его, что нужно сделать для того, чтобы начали расти зарплаты. Ну, тебе ж Романчук уже сказал. Что... Да, Романчук — голова. Таким чином, Наста Ільіна, сацыёлаг, ад вас апошні раз сфармуляваць коротка, яскрава, як ты там любіш казаць, пышна, беларускую нацыянальную ідэю по-багатаму, по-багатаму, за якой вот будуць імкнуцца усе беларусы. Вася трактарыст выскача са свайго старага разваленага беларуска і паімчыць, падняўшы гэтую ідэю за сваімі 1,5. Не литра, а долларов. На перегонки с миллиардером. Они будут вместе бежать в единой толпе. Ну, мне здаецца, вы уже сфармулявалі гэта незалежная заможная краіна. Независимая. Багатая, по-багатому. Богатая, запятая, независимая. Да беларускасці по-багатаму. Дзякуй вялікі. Наста Ільіна, Максим Гаруноў, Зміцер Лукашук. Праграма «Ідэя X». Сачыце і глядзіце нас. Ідэя X на Еўрарадыё.